Звыклы селянін, вядома, мог усё жыццё пражыць дамаседам, ездзіўшы хіба да царквы, да карчмы ці на бліжэйшы кірмаш. Як у Толкіна хобіт Сэм, які ніколі не заходзіў далі нейкага там поля на мяжы шыру. Былі, канешне, і шляхцюкі дамаседы, але гэта ўжо дзівацтва ці старасць. Звычайна ездзіць любілі, ды яшчэ як. Мяне завуць Васіль Калач. Сёння мы пагаворым пра шляхецкія падарожжы і гранд-туры. Куды ездзілі, на чым, навошта, як далёка, што і каго з сабой бралі, а што везлі дадому. Спойлер, нават егіпецкіх муміяў. З мяне расповед, ад вас лайк і падпіска. Гэта не цяжка. Шляхціц сярэдняй рукі Зянон Фіш з-пад Бялыніч пакінуў апісанне, як уся сядзіба збіраецца ў дарогу, бо выезд з дому – гэта рытуал. Як ад'ядаюцца коні і людзі, рамантуецца збруя, мыецца бялізна, а колькі ўсяго гатуецца. Кіўбасы, булкі, мяса з капустай. Калі павозка пад'язджае пад ганак, туды ідуць клункі, валізы, мяшкі, ружы і ўрэшце і людзі запаўняюць яе чэрава. Вакол скрыпяць дзверы, бегаюць пакаёўкі, уся чэлядзь вывальвае ў двор. І вось, на вачах ва ўсіх павозка выкочваецца з дзядзінца. Брычка салідна прагрукоча па вуліцы, правалачэцца праз грэблю, узнімецца на ўзгорак, урэшце знікне зусім з вачэй. Часам падарожнікаў яшчэ доўга праводзілі блізкія, жонкі ці бацькі, якія засталіся дома. Не без плачу, бо кожны ад'езд мог быць і на год, і на 5, і на 10. Гэта ж не зараз сеў ды паляцеў, а праз 2 дні ўжо дома. Цікава, што ў Рэчы Паспалітай доўга не існавала сваіх майстэрняў добрых экіпажаў. Везлі з Саксоніі, Берліна, Вены, Парыжу, пазней ужо з Гданьску ці Варшавы. Навучыліся, але гэта па-багатаму. Звыклы Івашка з засценку Івашкавічы ехаў конна, маючы пры сабе коўдру, удзень клаў пад сядло, а калі ноч заспела ў полі, сцяліў сабе ля дарогі і спаў, не бяда. Коні для падарожжаў былі свае або нанятыя. Мянялі на паштовых станцыях або ў татараў. Брытанец Уільям Кокс узгадваў, што пад Барысавым жыткі дасталі для яго 10 коняў і запрэглі ў 2 шэрагі. 6 да экіпажа, 4 на вынас. Замежнік дзівіўся. Усё пралічана. Даўжыня кожнай вяроўкі, дзе кола, дзе дышла, каб нічога не пераблыталася. Карацей, мастацтва. Дарогі былі бядой Рэчы Паспалітай. Вядомыя старыя тракты і гасцінцы, якія маглі называць каралеўскімі ці вітаўтавымі, але агулам усё складана. Самымі небяспечнымі для падарожжаў былі восень і вясна, бо дажджы размывалі самі дарогі ці рачныя броды. Таму ўжо ў лістападзе усе нармальныя людзі чакалі добрай саннай дарогі. Былі і дарожныя здарэнні. Увесну 1698-га адзін з фурманскіх вазоў Завішы, які ехаў з Варшавы на Вільню, пераехаў старога буфетчыка Казіміра Дулю. Бывае. Заможныя магнаты выпраўляліся цэлым караванам са спецыяльнымі вазамі, кухняй, скарбам, канцылярыяй, раскладнымі ложкамі і нават барам. Камфорт – гэта важна. Зрэшты, калі маеш грошы і сувязі, па любой дарозе ў любой краіне цябе прымуць і дадуць адпачыць. Безумоўна, ехала і світа. Прыдворныя, сябры, ахова, а часам цэлы мабільны двор. Світа Януша Радзівіла падчас ваяжу ў Лейдэн у 1631 складалася з 2 охмістраў, пастара і 12 шляхціцаў. Калі ехалі маладыя, па 16-17 год, то бацькі давалі апекуна. Гэта дарослы, адэкватны чалавек з веданнем моваў і розных лайфхакаў. Такі спадарожнік аплочваўся і гарантаваў, што ўсё з чадам будзе ок. Акурат ён меў на руках грошы і ў лістах справаздачыўся бацькам, што адбываецца. Дзеткі з такімі апекунамі часта сварыліся, як малы Радзівіл Рыбанька. Той настойваў, што Радзівілава мамка дала права лупцаваць малога, ну а той, вядома, пасылаў апекуна да чорта. Да гэтага яшчэ вернемся. Куды ехалі? Кажучы пра 16-18 стагоддзі, маршруты такія. Святая земля, Іерусалім, далёка і цікава.
Канешне, Італія, Рым, Падуя, Венецыя, бо гэта ж час рэнесансу і барока. У топе таксама Францыя і краіны рэйху. Не трэцяга рэйху, а тагачаснага. Вена, Прага, там жа яшчэ і універсітэты. Брытанія, Галяндыя, Гішпанія. Доўгі спіс. А вось Асманскую імперыю і Масковію абміналі. Занадта часта гэта была тэрыторыя вайны, таму для забавы туды не ездзілі. Ну, хіба калі ты дыпламат ці авантурыст, як Саламея Русецкая. Было паняцце «гранд-тур». Яго ўвёў брытанец Рычард Лассель. Яму мы ўдзячны таксама за сам тэрмін «турыст». Гэта вялікае адукацыйнае падарожжа на пару гадкоў для моладзі. Не толькі вучоба, але і прысутнасць на карэўскіх прыёмах, аўдыенцыях, нават вайсковых канфліктах. Таксама ж навука. Гэта элітарны варыянт, але хоць раз у жыцці трэба. Паспяховы магнат ВКЛ, як пісалі, мусіў быць і дома, і пры двары, і ў лагеры добры, знаёмы з замежнымі краінамі і мовамі. То бок, гэта мабільны і камунікабельны чалавек, як і зараз. Напрыклад, вось маршрут Казіміра Льва Радзівіла, які дзяцінства правёў пры двары ў Вільні. А далей езуіцкі калегіум у Мюнхене, Лейпциг, Нюрнберг, Кобург, навучанне ў Лёвене, а на вакацыях можна было паглядзець галандскія і гішпанскія ваенныя абозы ды мастацтва аблогі гарадоў. Пасля яшчэ Брусэль, Францыя і так да канца 1620-х, блізка 8 гадоў. Жанчыны вандравалі роўна таксама, хоць, як пісалі, іх мэты падарожжа былі больш эстэтычныя, чым адукацыйныя. Мараль, як пісаў Станіслаў Любамірскі, навучыцца таму, што належыць добрай установе, ашліфаваць добры розум і дух, зразумець усякую мудрасць і прыгажосць. Ну і, канешне, вяртаешся з гэтага падарожжа ты ўжо зусім іншым чалавекам. Гэта ж як ініцыяцыя. І, адпаведна, хочаш у сябе дома пад шэрым ліцвінскім небам зрабіць еўраремонт, каб прыгожа, яскрава, цікава, як на захадзе. Былі розныя фарматы і мэты вандровак. Мікалай Крыштаф Радзівіл-Сіротка наведаў не толькі Іерусалім, але і Каір, а чалавек меў калекцыянерскую жылку. Пісаў так: «Калі я ў Каіры апускаўся ў пахавальні або пячоры, дзе муміі ляжаць, купіў я і ўзяў дзве, мужчыны і жанчыны, і так зусім як былі загорнутыя. Загадаў пакласці ў скрыні, якіх атрымалася 6. Акурат праз падарожжы радзівілаўскія зборы папаўняліся не толькі каштоўнымі кнігамі, але і іншымі цікавосткамі. Засушаны кракадзіл, корань мандрагоры ці інструмент міласцяў кітоў-самцоў, які мае даўжыню 3 венскія локці на зайздрасць многіх, каму парадку ў тым не хапае. Бывала і такое. Радзівілы наогул любілі дзівосы. Так зусім маладзенькі Радзівіл Рыбанька падчас свайго еўратуру у Вене добра запомніў розныя часткі целаў святых. Цвікі, якімі нібыта прыбівалі Хрыста, а яшчэ пляшку. У пляшцы сядзела муха і не магла вылецець, хоць корка не было. Чаму? Бо гэта быў д'ябал, зачараваны экзарцыстам навекі вечныя сядзець і сумаваць. Ужо ў Дрэздзене Рыбанька мог за вечар прайграць у карты 1000 талераў. А далей сварыцца са сваім апекуном, маўляў, не твае ж грошы, што, шкада? А вось у Антонія Тызенгауза падчас падарожжа ў Парыжы і Нідерландах былі выключна бізнесовыя справы. Трэба было шукаць майстроў, тэхналогіі, разбірацца ў сыравінах, каб засноўваць каралеўскія мануфактуры пад горадняй. Часам ездзіў інкогніта пад выглядам купца Батлера, ды займаўся, як бы зараз сказалі, прамысловым шпіянажам. Пра што турбавалася парыжская паліцыя. Няўрымслівым падарожнікам быў Багуслаў Радзівіл. Пачаў з кавалер-тура. Кавалерскае падарожжа, якое рабілі звычайна ў 16-17 гадоў. Універсітэты, вайсковая навука, амурныя справы, вядома. Аб'ездзіў усю Францыю, Нідерланды, Брытанію, не кажучы пра Прусію. Там ён наогул рос і нямецкую ведаў з маленства. Усё гэта расцягнулася больш як на 10 гадоў, да 1648-га. Жыццё за мяжой князя Багуслава разам са світай на год каштавала, увага, 150 000 злотых. Гэта, паводле кошту, амаль палова штогадовага прыбытку з бацькавых маёнткаў, у тым ліку слуцкага княства.
Але гэта кошт статуса, знаёмстваў, рэкламавання сваёй сям'і і дзяржавы, то бок таксама інвестыцыя. Як гэта ацэніш? Немагчыма ацэніць. Падсумоўваючы, скажу так. Лепш падарожнічаць, чым не падарожнічаць. Новыя веды, прыгоды, досвед, мовы – гэта не вымяраецца грашыма, бо з кожнага ваяжу ты вяртаешся іншым. Не былі б радзівілы радзівіламі, сапегі сапегамі, патоцкія патоцкімі без гэтых прыгодаў. Пазней ужо былі вымушаныя падарожжы, эміграцыя, часам на доўгія-доўгія гады. Але гэта зусім іншая гісторыя. На сёння ўсё. За лайкі, падпіскі, данаты, чалом б'ю. Гонар і годнасць!